Кавалюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і пікнік. Аднойчы Хамфу захацелася пайсці ў парк, але мама была вельмі занятая. Яна мусіла пакласці бялізну ў пральную машыну, вынесці смецце і папрацаваць за камп'ютарам. А потым быў абед. Обед. Але я хацеў пайсці ў парк. Я нешта придумала, Хамф. Можа, зладзім пікнік? З'ядзім абед у парку. Хамф ніколі не быў на пікніку, але ідэя паесці ў парку яму спадабалася. І мама з Хамфом зрабілі сырныя сэндвічы. Мама паклала некалькі маленькіх памідораў у пакетик. А Хамф выбраў 2 бананы. І мама паклала ўсё ў Хамфа ў заплечнік карову, каб аднесці ў парк. Люблю бананы. Думаю, ты любіш усё, што ляжыць у тваім заплечніку, Хамф. Можна я панясу мой заплечнік карову? Добра, але асцярожна, каб наш абед не памяўся. Хамф любіў насіць рэчы самастойна. Ён нёс за спіною свой заплечнік карову, а мама несла пад пахаю коўдру. Мама, а навошта ты ўзяла коўдру? Ці мы збіраемся і паспаць у парку? Не, Хамф, коўдра будзе нашым сталом. Смешна, мама. Як коўдра можа быць сталом? Хамфу падабалася слухаць, як напоі плёскаюцца. Але заплечнік трохі цяжкі, калі ў ім ляжыць абед. Асцярожна, Хамф. Мы ж не хочам, каб абед памяўся. Можа, мне панесці заплечнік? Не, я хачу несці яго сам. Лепш будзе несці яго спераду. І Хамф панёс свой заплечнік спераду. Але і так было цяжка. Цяпер трэба пашукаць зручнае месца для пікніка. Я знайду на месца. Але не проста бегчы, калі ў цябе спераду заплечнік карова. Асцярожна, Хамф, каб наш абед не памяўся. Але было ўжо позна, Хамф упаў. Проста на свой заплечнік карову. Нічога. Можа, якраз тут і зладзім наш пікнік. А вось і наш стол. Смешна, мама. Коўдра не стол. Яна ж плоская. Але яна можа быць сталом на пікніку. Сядзем на яе і з'ядзім наш абед. Але пухнацікі не сядзяць на сталах. Мы сядзім у крэслах. Сюды, Лун! Пагуляйма ў сланоў! Паглядзі, там Лун і Уоллес. Гэй! Вітаю, Уоллес! Вітаю, Лун! Вітаю, Хамф! А у нас пікнік. Хочаце паглядзець на наш плоскі стол? Плоскі стол? Хачу, хачу! Бачыце, вось плоскі стол. Яшчэ на яго можна сесці. Асцярожна, Хамф. Але было ўжо позна. Хамф сеў проста на свой заплечнік карову. Нічога.
Мама пачала даставаць іхні пікнік, але ён выглядаў не так, як калі яго клалі ў заплечнік. Бананы павылазілі са скурак. Памідоры ляжалі ў сваім соку. А сырныя сэндвічы былі дзіўнай формы. Усё такое памятае. Я поем обед дома. Бывайте. Нічога, Хамф. Упэўнена, наш пікнік будзе смачны нават і памятым. Але Хамф не быў упэўнены. Ён ніколі не бачыў сырнага сэндвіча такой смешнай формы. Ён нават не выглядаў так, як павінен выглядаць сырны сэндвіч. Але ён пах, як сырны сэндвіч. І на смак быў, як сырны сэндвіч. А мама ўжо ела свой. Можа, мятыя сэндвічы не такія ўжо і дрэнныя. І Хамф з'еў свой мяты сэндвіч. І мятыя памідоры. І мяты банан таксама. Мае ручкі сталі ліпкія. Нічога, можна выцерці сурвэткай. Я люблю пікнікі. Я таксама. Можна мне пагуляць? Вядома, можна. Калі яны скончылі есці, Хамф пабег гуляць у парку. А мама лягла на плоскі стол, каб за ім назіраць. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Барановскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай. Подпишись на канал.